3 ліпеня мы ўзгадваем вызваленне Мінска ад нацызму і шануем тых, хто аддаў жыццё, каб Беларусь была вольнай ад акупацыі. Гэтая дата павінна заставацца ў нашай памяці. Яна нагадвае, якой страшнай цаной даюцца мір, бяспека і права народа жыць на сваёй зямлі. І таму сёння асабліва важна задумацца, якой мы хочам бачыць Беларусь. Для мяне гэта краіна, дзе чалавек не баіцца сказаць, што думае. Бацькі не чакаюць гадамі дзяцей з турмаў, дзе можна спакойна гадаваць дзяцей, размаўляць на сваёй мове і планаваць будучыню, не думаючы, што тваю зямлю выкарыстаюць у чужой вайне. Дзе людзі не вымушаныя з'язджаць, а потым баяцца вярнуцца дадому. Дзе не трэба выказваць сваё меркаванне за закрытымі дзвярамі. Але сёння усё інакш. І многія з вас адчуваюць гэта кожны дзень. Боль ад разлукі, стому ад чакання, трывогу за родных. І да таго ж на нашай тэрыторыі размяшчаюць расійскую зброю і ваенную інфраструктуру. Беларускія аэрадромы, дарогі і прадпрыемствы выкарыстоўваюцца ў інтарэсах Расіі. Кожны такі аб'ект робіць Беларусь менш бяспечнай, ставіць пад пагрозу і людзей у краіне, і нашых суседзяў. Беларусы не выбіралі гэтую вайну і ніколі не давалі згоды на тое, каб наша зямля выкарыстоўвалася для нападаў на Ўкраіну. Адказнасць за гэта нясуць рэжым Лукашэнкі і Расія. Незалежнасць пачынаецца з простых рэчаў. Магчымасці жыць дома і выхоўваць дзяцей, размаўляць на сваёй мове, выбіраць уладу і ведаць, што ніхто не спараджаецца тваёй краінай замест цябе. Менавіта такой Беларусь і павінна быць, без бясконцых рэпрэсій, без расійскай ваеннай прысутнасці і саўдзелу ў вайне. Беларусь, якая з'яўляецца бяспечным домам для свайго народа і самастойна вызначае сваю будучыню. Я ведаю, што дзень, калі мы сапраўды зможам назваць нашу краіну незалежнай і свабоднай, прыйдзе неўзабаве. А слова «вызваленне» застанецца ў нашай памяці пра мінулае, а не будзе сучаснай патрэбай.